Тук-тук-тук. Кто там? Это я, маленькая мышаня. Заходь. Ай, ты не мышаня, ты меня подманул. Хо-хо-хо! Усім доброго ранку! Лесик, привітання. І усіх нас со святом, з Усвітнім днем телебачення. О, сапраўды, усіх віншуем. Гуляєш? Ага. А мене возьмеш? Не, мне одной добра, а ты все сапсуешь, вось. Чому гэта? Я добре гулять умею. Не веру, отчапися. Зараз я твою хатку розберу. Ай-яй, не треба, не треба. Не розберу. Сябровка називається. Ну і няхай, я один погуляю. Де тут яще цацки? Усё перевернуто, нічого не знайти. Кася, чому у тебе такий безпорядок? Ти ж обіцяла ще вчора вечором усё прибрати, до свята. Мне макали было. І чим же таким важним ти займалась? Різними всілякими справами. Ці мало у дівчинки важних справ. Тоді треба зараз же прибрати, бо Вара хутко прийде, а у нас тут такое. Ну тобі треба, ти прибирай. Я? Ой. Так гэта ж усё ти наробила. Що мне тепер? Цілу раніцу у барці присвятить? А як же, коли учора полінувалась? Нехай собі усё ляжить. Мне не перешкоджає. Так значить? Так. Ну добре, я сам зроблю. Бо мені соромно перед усіми, да ще у такий день. Прибирай, Лесик, прибирай. Ти молодчина. А я погуляю. Усьо, у твоїй хатці заяць розберу і переверну. Ай, не треба, що ти? Уже усё і перевернула, а я прибирай. Я з тобою болі не сябрую. Ну і коли ласка. Не, я усьо у тебе розберу. Ай, як страшно, як страшно. Привітання, сябри! Усіх со святом! Салют, Вара, і тебе. Доброго ранку, віншую. Ой, ну і шурум-бурум. А чому гэта Лесик прибирає, а ти, Кася, гуляєш? Бо Лесик сам захотів. Я? Гэта ти мене вимусила, бо розкидала цацки, а порядок наводить не хочеш. А мне няёмко перед глядачами і перед тобой, Вара. Кася, що я чую? Сябри так не роблять. А що тут такого? Гэта яго вибор. Ось ти як. Ну, добре, як ти, так і ми. Сябри, поглядите покуль мультик. Нам з Лесиком треба сьо і то обміркувати. А що яны там задумали? Эй! Сядайте. Кася навела такий безпорядок, а прибирати не хоче. Каже, мне он не перешкоджає, а вам не подобається, самі і прибирайте. Несправедливо, правда? Зусім про сяброў не думае. А вось мы зараз ёй пакажам, ці прыемна гэта. Ну, про что? Лесик, адбівай. Співаю. Малайчына яшчэ. Ну, вам про одного. Вы чего? Я ж тут гуляю. То что? Ты нам не перешкоджаєш. А ви мне вельмі. Вам одійти треба. Тобі треба, ти одійди. Бара, протягуємо. Лови. Мало того, что занимаете, так я ще мяне до себе не кличете. А нам і удвух добра. Ну, что вам я ще раз Лесик, сказать? погляди, што наробілі гэтыя шкоднікі. Зусім як наша Кася. І прибирать так само не хочуть. Покажите, покажите. Не покажем, нам і без тебе весело. Але так не по-сябруску. Ви з мяне насміхаєтеся. Як і ти зусім нядаўна, памятаєш? А давай тепер ми цацки розкидаємо, а Кася нехай за нами прибирає. Что? Гэта несправядліва. Чаму? Ти ж Лесика вимусила прибирати за тебе. Думаєш, гэта было справядліва? Але тады я чамусьці пра гэта не думала. А тепер думаєш? Так, бо я зрозумела, што гэта вельмі непрыемна, калі цябе не паважаюць. Прабач мне, Лесик, і вы усе сябры. Я болей так ніколі не буду. Ну добре, пробачай. Ой, здорово, дякую. Малайцы, што памірыліся. І памятайце, нельга рабіць так, каб іншым было крыўдна. Гэта першае. А другое, трэба дапамагаць, калі гэта патрэбна. Правільна. А трэцяе,
Кася, скажи сама. Трэба ўмець прасіць прабачэння і дараваць, калі пасварыліся. Цудоўна. Як я рада, што ўсе зразумелі. Ну а зараз прыбяром разам у пакойчыку. Добра. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, пакуль мульцік паглядзіце. Ну ўсё, цяпер у нас поўны парадак. Мы малайцы і можам святкаваць сусветны дзень тэлебачання. А як мы будзем яго адзначаць? Як і належыць, весела і радасна. І пачнем са святочнага сняданка. Клас! А яшчэ цікавымі гульнямі і віктарынамі яго адзначым. Сустрэнемся пасля заняткаў і наладзім свята. Гэта таксама добра. Ну а зараз пад гарбатку. Мультик падыдзе. Яшчэ як уключаю. Уключаю. Сябры, сусветны дзень тэлебачання – гэта не толькі наша свята. Яно агульнае, бо вы заўсёды з намі, і мы гэтаму вельмі рады. Таму сёння з асаблівай урачыстасцю мы падвядзем вынікі нашага конкурса віктарыны па мульціку па святах брэйменскіх музыкантаў. Трэба было быць вельмі уважлівымі падчас прагляду. А потым адказаць на 3 нашыя пытанні. Я задала такое, дзе у сышчыка быў схаваны фотоапарат. І адказ на яго вось. Другое пытанне задаваў я. Куды трапіў вартавы, калі падляцеў ад выбуху? Вядома, у гняздо. Куды ж яшчэ? А третье, маё пытанне, гучало так. На якім інструменце іграла прынцэса ў палацы? Правільны адказ на клавесіне. Гэта такі сваяк піяніна. Сябры, вы ўсе малайцы. І зараз мы пакажам вашыя адказы малюнкі. А пераможцамі становяцца ўсе, каго мы назовем. Першая – Лукашова Настя з Гомеля. Вось яе малюнак. Глядзіце, на ім і кароль, і прынцэса. І інструмент, на якім яна іграла. Толькі ты, Насця, крыху памылілася, назваўшы яго арганам. Але нічога, пытанне Касі было вельмі складаным. І ў гонар сённяшняга свята адказ залічваецца. Настя, запомні, клавесін. Наступны ліст ад дубавік Сафіі з Мінска. У ім адказ на маё пытанне пра сышчыка. Ой, прыгожа. Цудоўны малюнак, Сафія. Дзякуй табе. Шкада толькі, што ты не адказала на нашы з Лесікам пытанні. Але ўсё роўна ты пераможца, бо сёння свята. Так. А вось хто быў самым уважлівым? Дык гэта наш даўні знаёмы. Лёня Васіленка з аграгарадка Крукавічы. Так, ён адказаў правільна на ўсе пытанні. Паглядзіце, які прыгожы малюнак у яго атрымаўся. Так, усе героі мульціка як сапраўдныя. Малайчына, Лёня! Мы вельмі рады, што ты з намі. Заўсёды радуеш нас сваімі лістамі, таму і цябе мы таксама віншуем! І даром удзельнікам віктарыны і ўсім нашым гледачам мультфільм. Ну што, сябры, час развітвацца? Хоць і шкада. Але ж наперадзе цэлы дзень. І не просты дзень, а святочны, сусветны дзень тэлебачання. Віншуем нашых калег ва ўсіх краінах свету. А таксама гледачоў. Бо без вас, сябры, тэлебачанне проста б не існавала. Для каго ж наша праграма, як не для вас? Яшчэ раз усіх са святам і да новых сустрэч на тэлехвалях. Добрага дня, сябры! А мы, як заўсёды, убачымся зранку. У нашым добраранку!